Кніга роду, раздзел 17. А калі Абрам меў 99 гадоў, з'явіўся яму Господ і сказаў яму: «Я Бог усемагутны, хадзі перада мной і будзь без аганы. Я усталюю пагадненне маё паміж мной і табой і павялічу цябе вельмі-вельмі». Абрам упаў вобліч, і Бог сказаў яму: «Вось запавет мой з табой. Ты будзеш бацькам многіх народаў. Не будзеш называцца на імя сваё Абрам, але Абрагам будзе імя тваё. Бо устанавіў я цябе бацькам многіх народаў. Я дам табе разрастацца вельмі хутка і выведу ад цябе народы, і будуць паходзіць ад цябе цары. І я заключу запавет мой паміж мною і табой, і нашчадкамі тваімі па табе, пакаленнях іх, як вечнае пагадненне, каб я быў Богам тваім і па табе Богам нашчадкаў тваіх. І я дам табе і нашчадкам тваім па табе зямлю пілігрымавання твайго, усю зямлю Ханаан, ва ўласнасць вечную, і я буду іх Богам». І зноў прамовіў Бог да Абрагама: «Ты вось беражы запавет мой, ты і нашчадкі твае па табе з пакалення ў пакаленне. Гэта вось запавет мой, які вы будзеце захоўваць паміж мной і вамі, і нашчадкамі тваімі па табе. Хай будзе ў вас абрэзаны кожны мужчынскага роду. Вы будзеце абразаць крайнюю часць плоці вашай, каб было гэта на знак пагаднення паміж мною і вамі. У 8-й дзень ад нараджэння хай будзе абрэзана ў вас дзіця. Кожны мужчына ў пакаленнях вашых, як народжаны ў вашым доме, так і куплены кожны чужынец, які не з вашага роду. Мае быць абрэзаны народжаны ў доме тваім і куплены за грошы. Вось гэтакі будзе запавет мой на целе вашым на вечнае пагадненне. Што ж да мужчыны, у якога крайняя плоть яго не будзе абрэзана, хай будзе знішчана душа тая з народа свайго, бо ён парушыў запавет мой». І сказаў яшчэ Бог Абрагаму: «Сараі, жонку тваю, не будзеш называць імем яе Сараі, але Сара будзе імя яе. І я дабраслаўлю яе і дам з яе табе сына. Я буду дабраслаўляць яе, і пойдуць з яе народы, і з яе паўстануць цары народаў». Абрагам упаў вобліч і усміхнуўся, і падумаў у сэрцы сваім: «Ці ж 100-гадоваму чалавеку можа нарадзіцца сын, або 90-гадовая Сара ці можа радзіць?» І сказаў Богу: «О, каб хоць Ізмаэль жыў перад абліччам тваім». А Бог кажа яму: «Сара, жонка твая, народзіць табе сына, і ты назавеш імя яго Ізаак. І я усталюю запавет мой з ім, як вечнае пагадненне, і з нашчадкамі яго па табе. Таксама адносна Ізмаэля я выслухаў цябе. Вось жа я буду дабраслаўляць яго і дам расці, і размножу яго вельмі. Ад яго народзяцца 20 князёў, і я зраблю з яго вялікі народ. Але усталюю запавет мой з Ізаакам, якога народзіць табе Сара ў гэты час у наступным годзе». І перастаў з ім гаварыць, і адышоў Бог ад Абрагама. Дык узяў Абрагам Ізмаэля, сына свайго, і ўсіх уражэнцаў дому свайго, і ўсіх купленых, і ўсіх мужчын з ліку ўсіх людзей дому свайго. І яшчэ таго самага дня абрэзаў крайнюю плоть іх, як загадаў яму Бог. Абрагам меў 99 гадоў, калі абразаў плоть цела свайго. А Ізмаэль, сын яго, скончыў 13 гадоў, калі была абрэзана плоть яго. Таго самага дня былі абрэзаны Абрагам і сын яго Ізмаэль, а разам з імі былі абрэзаныя ўсе мужчыны дому яго, як народжаныя ў яго доме, так і купленыя з чужынцаў.